Похваленный Иисус Христос. З Евангелия ад Яна. Иисус сказал своим вучням: «Коли любите мяне, будете захоўваць мае заповеди. И я попрошу Отца и дасть вам іншага суцяшителя, каб быў з вами навеки, Духа правды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць яго и не ведае яго. А вы яго ведаеце, бо ён з вами ёсць и у вас будзе. Не пакіну вас сиротами, прыйду да вас. Яшчэ крыху и свет ужо не ўбачыць мяне. Вы ж бачыце мяне, бо я жыву, и вы жыць будете. У той дзень познаете, что я у Отцу моим, и вы во мне, и я у вас. Хто мае заповеди мае и захоўвае их, той любіць мяне. А хто любіць мяне, таго полюбіць Отец мой, и я полюблю яго и объявлюся яму». Такі ўрывак маем сёння з Евангелия ад Яна. Канешне, разумею, на слых цяжка ён успрымаецца. Трэба ўнікаць, трэба завіснуць над гэтым словам. Ну і спрабую это неяк дапамагчы вам зрабіць. Першая рэч, которая ад нядаўняга часу мяне ўражвае ўжо не ўпершыню, гэта словы Христовыя, такія простыя, и насамрэч, которые шмат чаго тлумачаць. «Калі любіце мяне, будете захоўваць мае заповеди». Мы часто задаем пытанне, чаму нашыя блізкія, родныя акружэнне, а часто будьма шчырымі, і мы самі, чаму нам не хочацца, просто не хочацца. Не хочацца некому заповеди захоўваць элементарнейшие, некому не хочется поглублять Слово Божие, копаться, разбираться. Вот просто можа лянота, можа не ведаем, як гэта зрабіць. Масса разных прычынаў, чаму нам просто не хочется. Некому ўвогуле не хочется, і ён нічога супольнага з Богом не мае. І мы тады прабуем яго нібыта неяк правакацыяй, маніпуляцыяй, на сілу часам да Бога, ён упіраецца. Нехта так вось радыкальна. А многім з нас просто не хочацца. І пан Езус дае нам сёння вельмі просты адказ. Калі любіце мяне, будзе хацецца. Калі любіце мяне, будете выконваць слово маё, будете выконваць заповеди мае. І цікава, што ў сённяшнім урыўку Пісання у Евангелии ад Яна 2 разы пан Езус паўтарае тую самую думку. Найперш гучыць: «Калі любіце мяне, будете захоўваць заповеди мае», а ў канцы сённяшняга фрагмента мы чуем: «Хто любіць мяне, таго полюбіць Отец», трошку раней, «хто мае заповеди мае и захоўвае іх, той любіць мяне». Інакш кажучы, перавернута. Спачатку «хто любіць мяне, захоўвае заповеди», а пасля «хто захоўвае заповеди мае, той любіць мяне». Але сказаў бы так, можа не до конца по чисто логіцы, але ўсё-таки по нейкай інтуіцыі, которая ад недаўняга часу мне адкрылася, я кладу акцент на «хто любіць мяне». Вось это першаснае. Хто любіць мяне, той будзе выконваць заповеди мае. І пасля пан Езус выдаецца мне, што ён тое самае ў прынцыпе паўтарае. Калі вы заповеди мае выконваеце, значит, мяне любіце. Калі ўсур'ёз выконваеце мае заповеди, калі для вас гэта важна, значит, мяне любіце. Все-таки натиск не на заповеди. Мы часто думаем, что человеку галоўнае перадаць правілы. Натиск не на заповеди. Натиск, калі любіце мяне. Вось гэта першы крок. І другі момант да гэтай жа тэмы заповеди. Конечно ж, я гляжу в контексте широким. Заповеди — это не 10 пунктов. В Старым Заповете, калі Бог даў
закон Моисею, ну там не 10 пунктаў было. 10 гэтых пунктаў, да чаго мы прывыкшыя, не забівай, не чужалож, не крадзі. Ну гэта нейкі касцяк, сказаў бы. Але закон, нават дадзены ў старым запавеце, ён намнога большы. Там намнога больш розных прадпісанняў. І таксама запаведзі Христовыя, іх таксама намнога больш. Это ўсё тое, што гаварыў Гасподзь. Ну і вось гэтая логіка, яна у нейкай ступені нават здзіўляе мяне сваёй прастатой, ну таму што яна элементарная. Калі любіце мяне, тады для вас будзе важна тое, што я кажу. Это на самой справе ўсё вельмі проста. І другая думка, которая сёння гучыць у нашых чытаннях, гэта ўжо матыў Святога Духа. Прыбліжаецца урачыстасць паслання Святога Духа, і таму гэтыя тэксты Касцёл дае. У літургіі гэтыя тэксты. І цікава, што сёння пан Езус кажа адну важную рэч, которую я разумеў, але мне здавалася, што это, ну, як бы я сам такія высновы раблю, а тут раптам убачыў, што Христос гэта гаворыць. Ці Дух Святы, ён для ўсіх? Па ідэі, да, Гасподзь хоча, каб усе прынялі Святога Духа, але не кожны можа прыняць Святога Духа. І сёння пан Езус гаворыць такія словы: «Я дам вам іншага суцяшыцеля, каб быў з вамі навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць». Аказваецца, свет – гэта вобраз, который ўжывае Ян, евангеліст Ян. Гэта людзі, которые не прымаюць Хрыста, людзі, которые неверныя Богу, людзі, которые жывуць сваімі паняццямі, самі па сабе. І аказваецца, гэты свет, ён не можа прыняць Духа, так кажа Христос. І пасля Гасподзь тлумачыць, чаму. Таму што не бачыць яго і не ведае. А вы яго ведаеце, бо ён з вамі ёсць. Ёсць розніца, гэты свет і вучні Христовыя. І вучні Христовыя, кажа Гасподзь наш, кажа, што яны ведаюць Духа. Пытанне, як яны ведаюць Духа? Дух Святы не сышоў яшчэ. Пяцідзясятніцы не было, Христос з імі прысутны, ён нават не ўваскрэс яшчэ. Як яны ведаюць Духа? І тут адкрываецца таямніца Троіцы, што яны бачаць Хрыста, у Хрысце яны бачаць Айца, гэта ўжо была такая размова з Філіпам: «Господи, пакажы нам Айца». І Христос кажа: «Філіп, я столькі часу з вамі, і гледзячы на мяне, ты павінен убачыць Айца, бо я у Айцы, а Айцец ува мне нябесны». І падобная тэма з Духам Святым. Таму што гэта таямніца Троіцы. Менавіта таму Христос кажа апосталам, што вы ведаеце Духа. Яны інтэлектуальна несвядомыя гэтага. Але вы ведаеце Духа, таму што Ён з вамі ёсць. З вамі, значыць, побач. Ён прысутны ў Хрысце. Апосталы, прымаючы Хрыста, яны адначасна ўжо пачынаюць прымаць Духа Святога. Таму, перш чым адбудзецца Пяцідзясятніца, так званае адбываецца малае спасланне Духа, калі Христос уваскрослы прыходзіць і кажа: «Прыміце Духа». Гэта, сказаў бы, працэс прыняцця Святога Духа. А свет, ён чаму не ведае Духа Святога? Таму што ён не прыняў Хрыста. Таму што ён яму не паверыў. Людзі засталіся абыякавымі да яго. Таму і да Духа Святога яны таксама не шмат чаго супольнага маюць. І так тлумачыць наш Гасподзь. Вы яго ведаеце, бо ён з вамі ёсць, і далей кажа, і у вас будзе. А вот тут ужо размова ідзе пра Пяцідзясятніцу. Таму што пакуль што ён з вамі, ён у Хрысце, ён побач, а пасля ён у вас будзе, таму што ён спачне на вас, так як спачыў на Хрысце. Это, видимо, Христос заўсёды быў, это быў знак, скорей нават. Таму што Христос заўсёды быў у Духу.
Ось. І падобнае далей яшчэ паўтарае, можна сказаць, Христос сваю думку. «У той дзень пазнаеце, што я ў Айцу маім, і вы ўва мне, і я ў вас». Якім чынам Христос будзе ў нас? Я не думаю, што ідзе мова пра Еўхарыстыю, хаця падобна. Мы спажываем цела Хрыста, і ён тады ў нас ёсць. Але Еўхарыстыя ўжо адбылася. Гэта мова зараз Христовая, яна ўжо пасля Еўхарыстыі. Значыць, Христос у Еўхарыстыі ўжо прысутны ў іх. І ён кажа, што я ў вас буду. Ідзе размова пра спасланне Святога Духа. Гэты момант Христос падкрэслівае. Ён розным чынам прабывае з імі і ў іх, але зараз падкрэсліваецца роля Святога Духа. Я ў вас буду, а пакуль што я з вамі у Духу Святым. І так это малюецца карціна. І свет гэтага духа прыняць не можа. Я это заўсёды разумеў, шчыра кажучы. Ад нейкага моманту я это заўсёды разумеў, што мала проста памаліцца Святому Духу. Мала проста з'ездзіць на нейкія рэкалекцыі, каб на цябе ўсклалі рукі, каб нейкую малітву адмысловую сказаць. Мала. Таму што Дух Святы, ён працягвае місію Хрыста. Я ўжо гадамі гэта зразумеў. Чаму некаторыя людзі адкрытыя на Святога Духа, а некаторыя будуць ездзіць па ўсіх рэкалекцыях, і яны не будуць адкрытыя на Святога Духа. Таму што Христос прадказвае іншага суцяшыцеля. Ён ёсць суцяшыцелем, сам Христос, а Дух Святы – это іншы суцяшыцель. Гэта працяг місіі Христовай. Ён нагадае нам пра тое, што казаў Христос. І калі Христа ўсур'ёз не прыняць у ягоным слове, які працэс прыняцця Христа? Полюбіць, слова пачуць, слова выканаць. Хто любіць мяне, выконвае запаведзі мае. Жыве па запаведзям маім, усур'ёз, прабуе з гэтым усім разабрацца. Прабуе разабрацца са Словом Христовым. Это працэс прыняцця Христа. Свет гэтага не робіць. Калі гэты працэс адбываецца, пасля ёсць момант для Святога Духа. І цікава сёння ў першым чытанні, я яго ўжо не чытаю, але гучыць гэты матыў, што дзейнічае дыякан Філіп у Самарыі, і Святое Пісанне нам кажа, дзеі апостальскія кажуць, што людзі, самарытане, это язычнікі, можна сказаць, аднадушна слухалі і прымалі тое, што гаварыў Філіп. А ён што робіць? Ён прапаведвае Евангелие. Самарытане адкрытыя на Слово Христовае. Значыць, яны пачынаюць яго прымаць Христа праз служэнне Філіпа, служэнне ў Слове. І дзеюцца знакі і цуды. Людзі бачылі учыненыя ім знакі. З многіх апантаных выходзілі з крыкам нячыстыя духі, шмат паралізаваных і кульгавых было аздароўлена. І вялікая радасць была ў тым горадзе. То есть са знакамі яны прымаюць тое, што робіць Філіп. Калі апосталы ў Иерусаліме пачулі, што Самарыя прыняла Слово Божие, паслалі да іх Пятра і Яна, і яны, прыйшоўшы, памаліліся за іх, каб яны прынялі Духа Святога, таму што Дух яшчэ на іх не сыходзіў, ні на кога з іх, бо яны былі толькі ахрышчаныя ў імя Пана. Тады апосталы ўсклалі на іх рукі, і яны атрымалі Духа Святога. Вось это чытанне сёння першыя дзеяў апостальскіх. Апосталы калі моляцца аб Святым Духу? Спецыяльна прыходзячы, каб памаліцца аб Святым Духу. Калі яны пачулі, што самарыцяне усур'ёз прынялі Слова. Толькі пасля гэтага. І это проста. Это вельмі проста. В жыцці, это троху складана, таму што это дынаміка, это рост, это крокі, которые трэба прайсці. Не зрабіўшы крок А, не будзе крока Б. А па логіцы это ўсё вельмі лагічна і проста. Як старажытны касцёл пазнаваў, што прынялі Духа Святога? Я ўпэўнены, што это не было так на ўзроўні тэорыі. Ведаеце, трошку такі боль майго сэрца.
что, конечно ж, мы ў традыцыі каталіцкай кажам, што прыняць Святога Духа – гэта сакрамент біжмавання. Да. Але як пазнавалі апосталы, што Дух Святы ёсць? Перш за ўсё, это былі знакі, знак моваў. Людзі, которые прымалі Святога Духа, яны пачыналі гаварыць на іншых мовах. Хаця, канешне ж, не кожны, хто прымае Святога Духа, абавязкова павінен гаварыць на іншых мовах. Быў час, што пяцідзясятнікі, такая пратэстанцкая царква, которая асабліва звяртала ўвагу на ролю Святога Духа і ў хрысціянскіх плынях аказала агромнейшы ўплыў у гэтым плане. І быў час, калі многія пяцідзясятнікі прапаведвалі, што калі мы не молімся на іншых мовах, не атрымліваем гэты дар, даруйце, ўжо не буду тлумачыць, што это значыць, бо это ўжо зусім іншая тэма, то казалі, што ты не прымаеш Святога Духа. Але наколькі ведаю, на сённяшні дзень пяцідзясятнікі, многія адышлі ад гэтай тэзы, што абавязкова павінен быць дар моваў. Не абавязкова павінен быць. Таму што апостол Павел задае пытанне, калі не памыляюсь, у пасланні да Карынцянаў, задае пытанне, ці ўсе гавораць на іншых мовах, ці ўсе прарочаць. Не ўсе прарочаць, не ўсе гавораць на іншых мовах. І ён звяртаецца да хрысціянаў, да Карынцянаў. І апостол Павел кажа, што дар моваў – гэта скарэй знак для няверуючых. Таму што яны бачаць, што робіць Гасподзь, і это для іх знак, цуд, яўная прысутнасць Святога Духа, падобна як дар прароцтва, напрыклад. І для старажытнага касцёла вось гэтыя знешнія знакі цудоўныя, дар моваў і дар прароцтва, это былі першыя знакі, которые паказвалі, што дзейнічае Святы Дух. Але ўжо той самы апостол Павел у пасланні да Карынцянаў, 13 раздзеле, будзе казаць, што ён пакажа шлях больш дасканалы. Гаворачы пра дары гэтыя, ён пасля паказвае тэму любві. Калі будзеце гаварыць на мовах і прарочыць, а любві не маеце, то вы нішто. І ў пасланні да Галатаў апостол Павел будзе пісаць, што ёсць плёны духа. Аказваецца, дух дзейнічае і ёсць нейкія плёны, ён пакідае след за сабой. І гэта будзе мір, радасць, любоў, доўгацярплівасць, і так далей. Можна паглядзець пасланне да Галатаў, пра што там ідзе мова. Падсумоўваючы, я б сказаў бы так. Праяўленне Святога Духа не абавязкова павінна быць у дарах такіх, як дар моваў ці прароцтваў ці іншых дарах, але адназначна, што павінна быць? Дух Святы нас мяняе. Мы становімся іншымі. Ці праз дары духоўныя, ці проста мяняемся, перажываючы новае нараджэнне, кажа Христос у размове з Нікадэмам. Трэба нарадзіцца занава. І не ўяўляю сабе, што можна атрымаць Святога Духа і ў тваім жыцці нічога не памянялася. Тады Дух Святы становіцца проста тэорыяй, нейкай фікцыяй. І, на жаль, калі людзі так разумею, для мяне это одно вялікае пытанне. Калі людзі прымаюць сакрамент біжмавання, як ёсць у нашай каталіцкай традыцыі, і ў выніку ты гэтую моладзь ніколі больш у касцёле не бачыш, таму што перад шлюбам трэба прыняць сакрамент біжмавання, такая традыцыя, так прынята, так робяць. Для мяне одно вялікае пытанне, пра якога Святога Духа гаворка ідзе. Дух Святы мяняе чалавека. Я не ўяўляю сабе, што можна прыняць Святога Духа і проста плюнуць на ўсё Божае. Дух Святы – гэта наступны крок пасля прыняцця Хрыста. Як можна прыняць сакрамент біжмавання і адначасна пасля не мець нічога супольнага ні з Хрыстом, ні з Духом Святым? Значыць, ідзе размова пра нейкі падман. І у чым я перакананы, што Дух Святы нас мяняе? Павінны быць там хоць нейкія знакі для нас,
што нешта адбываецца. Вот як не тэарэтычна ж пазнавалі апосталы, што Самарыя прыняла Духа Святога. Это не тэорыя была. Яны рэальна бачылі, што яны прынялі Святога Духа. Карнелій, калі сышоў на яго Святы Дух, гэта язычнік і дом ягоны, Пётр пераканаўся, што на іх сышоў Дух Святы. Это не была тэорыя. Я вот прызадумваюся, я не маю дару моваў. Да. Дух Святы не ведаю чаму, ці па нейкіх там прычынах маіх, там мая віна, не мая віна, без паняцця, дару моваў не маю. Але вот прызадумваюся, да, ці магу я сказаць, што ёсць змены, былі змены, надалей адбываюцца, што нейкія знакі ёсць прысутнасці Духа Святога ува мне. Я не ведаю большай, меншай ступені, але знакі ёсць. Памятаю, мне казалі, што калі прыйдзе Дух Святы, што это нават не толькі ты скажаш это іншыя скажуць, што нешта з табой не так, нешта памянялася. І я сапраўды гэта бачыў, да, мне вот так вот казалі, што памянялася. Як у Святым Пісанні напісана, здаецца, што это Саулу было сказано, калі сыйдзе на цябе дух, будучы цар Саул, калі сыйдзе на цябе дух, ты станеш іншым чалавекам, здаецца, яму было это сказано. І так сапраўды дзеецца. І мне іншыя гэта казалі, і я сам у сабе бачу гэтыя знакі. І прычым, калі мы надалей у духу, мы надалей адчуваем гэтыя знакі, да, у мяне няма дару моваў. У мяне ёсць іншыя знакі, ўжо даруйце, не буду казаць, я просто бачу прысутнасць яго. Большую, меншую, а яна ёсць. Это не тэорыя. І, вот так вот ёсць. Дух Святы, канешне ж, ён, важны. Ён, в нашым жыцці хіба што, вот, калі Христос адышоў да Айца, ён прысутны ў Духу Святым у гэтым свеце сярод нас. Ён абсалютна для нас неабходны, але ён не тэорыя. І каб прыняць Святога Духа, трэба найперш усур'ёз прыняць Хрыста. Ёсць свая заканамернасць. Шыварат на выварат гэтага зрабіць нельга. Пахвалёны Езус Христос.